Денис, хватит работать. Пошли пожрем. Сегодня у нас трендовый видос «Что у моей торбашцы?». Не секрет, что кожный электромонтажник, ды наогуле будаўнік хоча есці. Для гэтага у мяне ёсць спецыяльныя рэчы, якія знаходзяцца у маёй цудоўнай хілцёўскай торбачцы. Па-першае, вось такі вось чайнічак, кубачак. Вось такая цудоўная рэч, як сцізорык, шнурок для чайніку, ці імбрыку, не ведаю, як правильно казаць. І мой любимый must-have мультитол, які ператвараецца у відэлец і у лыжачку. Ну тут яшчэ таксама ёсць ножик, нейкая адкрывашка, наверное, мне не патрэбны. Вось дзве рэчы, якімі я карыстаюсь. Ну из-за таго, што мы цяпер часта застаемся на аб'ектах начаваць, мне тут таксама маецца маленькі насосик і матрас, які трэба ці можна напампоўваць. Але сёння нам не спатрэбіцца, бо мы сюды прыехалі на адзін дзень. Ой, не факт, не факт. Пізде. Улазить 800 мл. Хапая на 2 біч-пакета. Ну якая ж будоўля без хімічнай кавы. А цяпер далей працаваць.